гэта для мяне дапамога ў развіцці майго бізнесу. Пран дапамагае нам захоўваць дзікую прыроду. Каб не пран, нам было бы цяжка дамагчыся далучэння Рэспублікі Беларусь да Бернскай канвенцыі, напрыклад. Пран дае нам веды, ресурсы, практычны вопыт для жыцця. Дасягнуць гэта дазволіць мэт устойлівага развіцця. Самая галоўная каштоўнасць – гэта людзі, з якімі мы здесь камуніцыруем і даем ім новыя магчымасці. Пран – гэта вельмі крутая каманда, міжнародны досвід, вельмі класныя праекты, якія прыносяць карысць Беларусі. Хацелася пазначыць садзейнічанне праграмы развіцця ААН у падрыхтоўцы стратэгіі захавання і устойлівага выкарыстання тарфянікаў і схемы размеркавання тарфянікаў па накірунках выкарыстання да 2030 года, а таксама законы Рэспублікі Беларусь аб ахове і выкарыстанні тарфянікаў, які быў прыняты ў снежні 2019 года. Вялікі шанс пазнаёміцца з новымі людзьмі, убачыць нешта новае, выйсці з прывычнага асяроддзя. Перш за ўсё, на наш погляд, гэтыя праекты даюць магчымасць аб'яднаць на месцах і мясцовае насельніцтва, і ўлады, і міжнародныя арганізацыі для дасягнення агульных мэтаў паляпшэння нашага жыцця. Супрацоўніцтва з ПРАН – гэта крыніца натхнення новых ідэй, разумення патрэб і магчымасцяў. Гэта вялікі вопыт і штуршок да руху наперад. Удзельнічаю ў праекце, нашы дашкаляты разам з бацькамі саджаюць дрэвы і кветкі, вырабляюць кармушкі і гнездзішча для птушак, складаюць сямейныя памяткі па энергазберажэнню, удзельнічаюць у экалагічных ініцыятывах. Каштоўнасць супрацоўніцтва з праграмай развіцця ААН заключаецца ў магчымасці ўдзелу ў розных праектах і праграмах, напрыклад, у сферах адукацыі, аховы навакольнага асяроддзя, сацыяльнай сферы.